Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Каля 200 кіламетраў раздзяляюць Мінск і Магілёў, але для нашай гаворкі гэта не адлегласць, таму што сённяшні мой суразмоўца прыехаў спецыяльна, каб пазнаёміцца з намі, з нашымі гледачамі, і каб я змог пазнаёміць вас, дарагія сябры, з гэтым цікавым чалавекам. Я хочу, каб кожны зазірнуў у глыбіні сваёй душы і адчуў, што я часцінка маёй Беларусі. Вось так жадае мой сённяшні госць, паэт, старшыня Магілёўскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі Алесь Казека. Вітаю, Алесь Миколаевич. Вітаю вас, Навум Яковлевич. Вітаю вас, дарагія сябры. Алесь Казека пісьменнік. Нарадзіўся ў 1958 годзе ў вёсцы Новы Юзін Кіраўскага раёна на Магілёўшчыне. У 1970 годзе сям'я пераехала ў Быхаўскі раён, дзе ён скончыў сярэднюю школу ў Чачевічах і паступіў у Арлоўскае вышэйшае ваеннае вучылішча сувязі. Служыў у Арле, у Владзівастоку, Бранску, Магілёве. Пасля выхаду ў адстаўку працаваў настаўнікам у Чачевічах, у Магілёўскай абласной філармоніі, у розных падраздзяленнях МНС, а таксама намеснікам кіраўніка Магілёўскага абласнога цэнтра культуры і мастацтва. Аўтар шматлікіх кніг паэзіі і зборнікаў песень, лаўрэат спецыяльнай прэміі Магілёўскага гарадскога выканаўчага камітэта дасягнення. З лістапада 2016 года старшыня Магілёўскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі. Калі едзеш на свята пісьменства, то адчуваеш сябе далучаным да беларускай культуры, кропелькай у яе бяздоннай крыніцы. Это я прачытаў вашу цытату, Алесь Миколаевич, і вас можна ўбачыць і на дні пісьменства, і ў Мінску вы часта бываеце, вы лёгкі на пад'ём чалавек, і што даюць вам гэтыя сустрэчы, гэтыя паездкі, гэтыя гаворкі, гэтыя выступленні? Вы ведаеце, тут, па-першае, напэўна, трэба задаць такое пытанне, чаму гэтак адбываецца? Чаму патрэбна пісьменніку быць на перадавой, чаму патрэбна ездзіць? Я сын святара. Мой бацька, калі нас вырасціў, і маці прынялі манаства, а затым бацька стаў святаром праваслаўным. Пасвяціў астатак свайго жыцця служэнню людзям. Я лічу, што пісьменнік – гэта таксама святар. І ў мяне ёсць падставы так думаць. А калі ён святар, трэба ісці к людзям, трэба служыць. Мы на службе свайго сумлення. Вы пабывалі ў многіх месцах былога Савецкага Саюза і захавалі мову, захавалі любоў да сваёй радзімы і вярнуліся на радзіму. Сапраўды, я паехаў з Беларусі на 10 год. Скончыў вучылішча, затым папрасіўся служыць ва Владзівасток. Я закончыў пагранічны факультэт вучылішча камітэта дзяржаўнай бяспекі. Служыў на Ціхім акіяне, размаўляў чыста на рускай мове, на кітайскай мяжы. Без акцэнта, без гэкання, без шчэкання. Але калі вярнуўся да сябе на радзіму, мне хапіла паўгода, каб я перайшоў на ўсходнебеларускі дыялект. І гэта стала родным, і яно па сённяшні дзень так прадаўжаецца. Я хачу адзін момант успомніць, ён у мяне па жыцці настолькі запомніўся, што і па сёння жыве. Будучы маладым лейтэнантам, я ехаў на цягніку з Владзівастока. Нарадзіўся адзін верш у Владзівастоку, такі, які застаўся таксама і ў гэтай кнізе. Напісана песня на гэты верш «Беларусь моя родная». І там выражана «Беларусь моя родная, маці зямля, да вытокаў тваіх жыватворных крыніцаў мне б прыпасці, нібы да грудзей немаўля, прад табой спавядацца, табе пакланіцца». Вось яно з Владзівастока на Беларусь. Калі пераселі на цягнік Масква-Магілёў, пайшлі у буфет. Які ў цягніку буфеты, там былі вагон-рэстараны буфеты. Ці то кавы папіць, ці то, можа, і не кавы, мы папіць пашлі. І калі я прапанаваў на рускай мове, на чыста рускай мове, без акцэнта, гэтай буфетчыцы, год так 45-50 жанчынцы, прапанаваў падаць нам эту каву. Яна на мяне так паглядзела і пытае, «Чимо не беларус?»
Я так сумяўся, кажу, беларус. Дык што лапці через пераезд перакінуў, уже русіць стаў. Ну, то познала яна по вымаўленню, все равно вы сказали на чистой русской мове, она познала? Таму што ў Магілёў ехалі. Дарэчы, калі гаварыць пра вашу маці, вось ваша паэма была надрукавана, і перш чым яна была надрукавана, яе ўжо паставілі, ну, скажем, цэлым спектаклем у абласным палацы культуры. І вось я просто зачытаю. І ўзарвалася ціхае ранне, 15 чэрвеня 1942 года, вёска Боркі. Боркі, ціхае летняе ранне, прахалодай кранае зямлю, росны водар, бадзёрыць і маніць, як было і стагоддзі таму, дрэмляць ціша на далях бясконцых, бразнуў цуглямі коні, прыціх, сонны певень, вітаючы сонца, дачытаў свой чарговы трыпціх. Гэта вось 15 чэрвеня 42 года, гэта біяграфія вашай вёскі, біяграфія вашай мамы. І менавіта ў гэты дзень, 15 чэрвеня, мама ішла па дарозе Юзін-Боркі, была прамая дарога, асфальту ўжо тады яшчэ не было, да сястры, каб вырашыць пытанне, каб застацца жыць, бо маці я памерла, бацька памёр у 42-м вясной, мачаха пайшла да сябе ў Доўгую дадому, і маці засталася адна ў хаце. Як адна 16-гадовая будзе жыць. І яна вырашыла пайсці да сястры і ішла ўжо дагаварвацца канкрэтна. І немец яе не пусціў, які стаяў у ачапленні. Маці з той пары не можа чуць, не магла чуць нямецкую мову. А там згарэла, вёску спалілі, так? А тады толькі ачапленне стала ў раніцы, раненька, і найшла, яе вярнулі, і прыйшла ў гэты Юзін, адтуль чорны дым, 10 кілометраў, не так далёко яно. Видно, і 3 сутак стаяла ацапленне, і чорны дым, і такое. А тады ўжо, як яны пайшлі, і гэта ўсё ўбачылі, гэта, канешне, было жудасна і наклала такі адбітак і на наша жыццё. Чаму я і пішу, з малаком перадаўся ад маці гэты боль, таму што менавіта па гэтаму я прыняў рашэнне стаць пагранічнікам, каб не дапусціць гэтых. Памяць той вёскі, яна жыве ў вас. Калі вот была задума у вас такая, нарадзілася напісаць вот гэты твор? Не было задумы, жыла гэта вот, вось гэта сямейны гэты боль жыў, але задумы спецыяльна напісаць паэму не было. Яна прыйшла раптам. Яна прыйшла як нейкі поток. І я пісаў каля месяца. Быў і не на гэтым свеце, і не на тым я не еў, не піў, не спаў, мне не спалася. Я быў такі кудлаты, такі весь узярошаны. Сергей Украінка, мой сябра і літаратуразнаўца, я яму паказваў па мере таго, як нараджалася. Ён мне потым сказаў, я думаў, што ты звар'яцееш, не вытрымаеш. Вот на такім вот парыве это ўсё прыйшло, ну, а тады шліфавалася ўжо. Матэрыялу было, канешне, значна больш. Ужалі, выразалі, і атрымалася такая вось рэч. Я яе 2 ці 3 гады не мог сам чытаць услых. Не мог. Срываўся голас, і зараз чытаю, і не магу астацца раўнадушным. Ну, а зараз вы, скажем, займаеце такую пасаду ў грамадскай арганізацыі, пісьменніцкай грамадскай арганізацыі. Як вот вы сябе адчуваеце старшынёй Магілёўскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў? Нам удалося стварыць суполку аднадумцаў. У нас каманда атрымалася. Я лічу, што сучасны пісьменнік, я казаў жа, што гэта святар, але ён адзін не можа. Вось трэба сабраць эту суполку аднадумцаў. І яшчэ адно скажу, што суполка аднадумцаў ідэолагаў. Бо сучасны пісьменнік і это ідэолаг. Там, што ён нясе самыя глыбінныя і самыя цэннасныя рэчы людзям у грамадства. Без пісьменнікаў, без літаратуры, як часткі культуры нельга гэтага зрабіць, нельга падняць духоўнасць. Я так лічу. І мне памагаюць у гэтым мае сябры, мае паплечнікі, якіх у нас уже на Магілёўшчыне, дзякуй Богу, даволі багата.
паэма гумарыстычная «Я сярога і парнас, мушу тут аговориться, што з рыбалкай без турбот, рэчка з чыстою вадзіцай для маіх цячэ варот». Гэта як это зразумець? Будучы ўжо на пенсіі і працуючы, я між тым пабудаваў невялічкі домік на берагу рэчкі ў Чычэвічах. І там напісалася гэта паэма. Яна напісалася пасля Марыйкі, таму што, напэўна, каб арганізм вывесці ў другой, качнулася, маятнік качнуўся ў адзін бок, і праз тыдзень пайшла гэта паэма, таксама сама прыйшла. Я напісаў эту паэму і супакоіўся. Вось гэту жартоўную. Яна не столькі жартоўная, колькі яна гаворыць пра стан пісьменства, пра то, якія мы, і такія ёсць у нас, і такія ёсць, пра то, куды трэба. Это толькі у тоне жартлівым такім, але гэта даволі сур'ёзная рэч, калі разабрацца. Ну, конечно, гумар гэта вельмі сур'ёзна. Сатырыкі і гумарысты заўсёды гавораць, што гумар гэта вельмі сур'ёзная рэч. Ну і вось, конечно, пытанне, кніга, якая называецца «Песня роднай зямлі». Гэта вы аўтар песенных тэкстаў, вы ўжо гаварылі пра тое, што вот песні нараджаліся ў вас у душы, і вось яны выліліся вот у тэксты, якія сталі песнямі. Ёсць у мяне два песеннікі. Вось гэты 19-го года песеннік «Моё сердце навек застаецца с тобой» і песеннік «Единственный друг». І рускія там тэксты, і беларускія. І я прыйшоў да такой высновы, што ўсё, што я пішу, прысвечана ў асноўным амаль што ўсё роднай зямлі. Столькі песень, больш за 30 песень напісана на гэтыя тэксты. І любы мой верш, амаль што любы, і гучыць як песня роднай зямлі, прысвечана маёй роднай зямлі. Таму і кніжка такую назву мае. Ну і цяпер перайдзем да нашай пытанкі. Вось скажыце, што, на ваш погляд, азначае фраза «любіць сваё»? Гэта маё афіцэрскі гонар, грамадзянская годнасць як грамадзяніна. Гэта трэба берагчы, і гэта трэба блюсці, нікому не даць. Гэта маё, гэта сваё. Па-другое, гэта тая зямелька, дзе пупавіна закапана. Там, дзе знайшлі спачын мае бацькі, мае дзяды. Тыя песні, якія спявала мне маці, якія спявалі нашыя дзяўчаты на купалі, ў другія, тады вельмі добрыя і шмат спявалі беларускіх песен народных. Гэта ўсё засталося ў памяці. Гэты вось пласт народнай культуры, гэта маё, гэта у кожнага сваё. Дзякуй. А назовіце, калі ласка, 3 месцы ў Беларусі, дзе, на ваш погляд, трэба пабываць кожнаму. Это горад Мінск, Хатынь, так усе кажуць. Але гэта недастаткова. Я не магу не сказаць пра Магілёўшчыну, пра Буйніцкае поле, пра Боркі тыя ж. Ну як там, як ты, пра пушчу Белавежскую, пра Налібокскую пушчу, лінія Сталіна, так, курган славы, гарадзенскія замчышчы, так, пінскія балоты. Гэта трэба ўсё ўбачыць. Тады можа праз пэўны час складзецца ўражанне, што такое Беларусь. Калі б у вас была раптам такая магчымасць, мы крыху пафантазіруем, з кім бы з гістарычных асоб вось вы хацелі б сустрэцца і пагаварыць? З мінулага. З мінулага? Так. З Францыскам Скарыб. Гэта адназначна. Вось як ён к этаму прыйшоў. Гэта настолькі цікава, гэта настолькі блізка, вы ведаеце, ён першы. А вось быць першым, як гэта быць першым? Як гэта быць першым? Каго вы зараз чытаеце, і каго б з беларускіх аўтараў вы параілі б пачытаць нашым тэлеглядачам? Зараз я чытаю Віктара Праўдзіна. Ён мне заўчора падарыў сваю кніжку «Парыж, Эйфелева башня і інш». Я чакаю, калі мне Владзімір Пятрович Саламаха дасць сваю кніжачку, калі ўпадзе адзін, ён абяцаў. З задавальненнем, яно мне блізка па духу. Ён наш земляк з Кіраўскага раёна. Дзякуй вялікі. Я нагадаю нашым гледачам, што сённяшнім маім госцем быў паэт, старшыня Магілёўскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі Алесь Казека. Усяго найлепшага, да пабачэння.